У эфиры проекта 24 пытанні у студыі Максіму Гляніца вітаю. 2017 адметны знакавым юбілеем для беларускай культуры. Маю на ўвазе 500-годдзе беларускага кнігадрукавання. Гэтая падзея непарыўна звязана з асобай Францыска Скарыны. Прадстаўнік эпохі адраджэння, у нашу гісторыю ён увайшоў як першадрукар і вучоны, асветнік і гуманіст, паэт і медык, астраном і батанік. Менавіта Скарына першым з усходніх славян выдаў кнігу друкарскім спосабам, а значыць, зрабіў усе веды чалавецтва даступнымі для кожнага. Між тым і праз 5 стагоддзяў жыццё Францыска Скарыны нібы дэтэктыў, фінал якога да сёння невядомы. Адна з новых версій, якую абмяркоўваюць зараз навукоўцы, ці быў Скарына сакратаром дацкага караля, які выконваў спецыяльную місію ў справе аб'яднання хрысціянства. Да юбілею кнігадрукавання ў Беларусі выходзяць новыя скарынінскія выданні і энцыклапедыі, а грамадскасць выступіла з ініцыятывай надаць імя Францыска Скарыны нацыянальнаму аэрапорту. Што нам дасталася ў спадчыну ад Францыска Скарыны і хто сёння працягвае яго справу? Пра гэта пагаворым у праграме. У нашай студыі намеснік дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі Алесь Суша і дырэктар выдавецтва Беларуская энцыклапедыя імя Петруся Броўкі Уладзімір Андрыевіч. Вітаю вас. Нядаўна выйшлі вось гэтыя цудоўныя кніжкі, можна сказаць, першая дзіцячая энцыклапедыя Францыск Скарына. Вы аўтар, вы выдавец, ну калі так вельмі спрошчана. Чаму адрасатам выбралі дзяцей? Вы лічыце, дарослыя ў нас і не толькі ў нас усё пра Скарыну ўжо ведаюць. Выданне пра Скарыну якраз яно добра трапіла ў нашу серыю. Мы пачалі выданне ў новай серыі беларуская дзіцячая энцыклапедыя і аштурхоўваючыся ад таго, што Беларусь нацыя інтэлектуальная, па крайней мере, павінна быць такой з малых гадоў, канешне. Таму малы чалавечык, так, ён павінен адчуваць кнігу і пачынаць з каго? Адкуль пайшла кніга? Кніга друкаваная пайшла ад Францыска Скарыны. Это беларускі першы друкар, усходнеславянскі першы друкар, і мне здаецца, у нас атрымаўся цудоўны праект, які, дарэчы, хачу сказаць, для нас, для выдавцоў, вельмі важна гэта. Ён разышоўся на палічках першы другога тома, у крамах вы не знойдзеце. Алесь, ну гэта ж не зусім спрошчанай мовай напісана, так? Гэта і дарослыя таксама могуць чытаць, якія штосьці чулі, але вось, ну, у трох кнігах пра Скарыну. Вы ведаеце, калі вот зараз мы рыхтуемся да святкавання юбілею кнігадрукавання, паспрабавалі сапраўды паглядзець на тое, што выходзіла прысвечанае Скарыну, якія кнігі былі, то, па-першае, сапраўды заўважылі недахоп змястоўнай аналітычнай літаратуры, прысвечанай беларускай кнізе, яе пачынальнікам, найперш Францыску Скарыны, напісаным для дзетак. Я маю на ўвазе, што натуральна існуюць кнігі, прысвечаныя Францыску Скарыну, напісаныя лёгкай моваю, але найчасцей гэта мастацкія творы, далёкія ад рэалій, з вялікай колькасцю недакладнасцей альбо дапушчэнняў. З іншага боку, існуюць навуковыя працы. Так, ну, яны дзецям, канешне, не цікавыя. Іх даволі цяжка дзеткам. Я ўжо проста вот для сябе, працуючы над гэтымі кнігамі, зразумеў, што напісаць кнігу для дзетак шмат больш складана, чым навуковую працу. Я проста зразумеў, што калі ты ўжо для дзетак патлумачыш складаныя рэчы, то можаш патлумачыць это кожнаму. І таму, выпускаючы гэтыя кнігі, мы, канешне, арыентаваліся на тое, што яны будуць цікавыя не толькі дзеткам, але будуць зразумітыя і зразумелыя для ўсіх. Мы так паспрабавалі максімальна поўна праілюстраваць гэтыя выданні, напісаць іх даступнай моваю, незалежна ад таго, ці людзі іх чытаюць з вышэйшай адукацыяй, ці тыя, хто толькі паступілі ў школу, ў гімназію, пачалі вучыцца. У гэтай кнізе безліч ілюстрацый, у гэтай кнізе безліч вельмі цікавых, яркіх фактаў, знаходак. У гэтай кнізе вельмі многа новых, ну, скажам, варыяцый і падыходаў у разуменні таго, што такое для нас Францыск Скарына. У гэтай кнізе многія, здавалася б, вядомыя рэчы падаюцца, ну, трошкі іначай, не так, як гэта было раней. І гэта адпавядае нашай сучаснасці, нашым рэаліям. Час мяняюцца, мяняюцца падыходы і мяняецца само чытанне, вот, працуючы ў бібліятэцы, я гэта цудоўна. Але я яшчэ дадаў бы, што ўсё-такі гэта на навуковай аснове, на дакладная такая фактура. Усё, што тут напісана, факты, так? Можна не сумнявацца. Можна сумнявацца, і толькі дзякуючы таму мы можам спадзявацца на далейшае развіццё даследавання. Ну, але гэта не фантазіі. Але гэта не фантазіі. Магчыма, ёсць і фантазіі, хачу адказаць так. Мне дзіўна было чытаць, даведацца з вуснаў спадачы Алеся, так што Скарынай быў Францыск Скарына быў прадпрымальнік.
третий том называется «Человек-легенда» Франциска Скорины. Некоторые легенды, а махчима и не легенды связаны, окромя тех, что Владимир уже сказал. Есть такая, что Скорина был, оказывается, летний, ну, як сказать, спецагентом разведки тех часов, таки Джеймс Бонд, так что ли, что он выкрадал там у неких у Пруссии королевских лекаров. Что это за история, расскажите? А, саправды, это такая жартовливая, але, как мне подается, абсолютно реалистичная версия. А, до недавнего часу, да и до гэтуль, идут у нас спречки про то, як же ж так сталося, что Франциск Скорина, шановный и поважанный человек, першае скраў каралеўскіх лекара і каралеўскага друкара у суседняй прускай дзяржаве. А гэта факт? Гэта дакладны факт, гэта дакладна вядома. Яго спрабавалі за гэта злавіць, пасадзіць у турму. Даследчыкі да недаўняга часу спрачаліся, выказвалі розныя гіпотэзы. Ну, неяк гэта не вельмі асацыявалася з высокім вобразам асветніка, з высокім вобразам нацыянальнага героя. А тут раптам вот такі факт даволі прыкры выкраданне людзей. Ну, нават так, ну, у сучасным разуменні як вы тлумачыце? Цяжка. Мне падаецца, што Скарына ў дадзеным выпадку мог выконваць фактычна волю кіраўніцтва сваёй краіны і рабіць мэтанакіраваную дыверсію супраць варожай суседняй дзяржавы. А Прусія была для нас тады ворагам? Прусія была для нас тады ворагам, афіцыйна, неафіцыйна, на працягу некалькіх стагоддзяў мы з Прусіяй ваявалі. Рэальна кажучы, яна ў часы Скарыны толькі паўстала як Прусія. Да таго некалькі стагоддзяў гэта быў тэўтонскі ордэн. Той самы, з которым пад Грунвальдам ваявалі, той самы, з которым некалькі стагоддзяў змагаліся. Вот той, што мы называем крыжакамі, гэта найперш манахі, рыцары тэўтонскага ордэна. Слухайце, ну а мне адразу пытанне, як так выкрал? Ён жа, ну, кніжны чалавек. Ён што, фізічна быў вельмі моцны, нейкая падрыхтоўка спецыяльна была. Як гэта выкрал? Верагодна, была спецыяльная падрыхтоўка. Першая, Скарына быў вельмі адукаваным, разумным чалавекам. Ён вельмі добра ведаў законы дыпламатыі. Ён служыў пры некалькіх каралеўскіх дварах Европы, фактычна пры найбуйнейшых каралеўскіх дварах Европы, і ведаў, як трапіць у давер да высокіх і паважаных асобаў. Вядома, што ён быў сакратаром караля Даніі, ён быў пры каралеўскім двары хутчэй за ўсё ў Чэхіі, магчыма, і найхутчэй быў пры кіраванні ў вялікім княстве літоўскім, на тое шмат што ўказвае, і з каралём польскім Жагімонтам ён ці не асабіста быў знаёмы. Сёння нават уявіць сабе складана, да, каб адзін чалавек быў сакратаром, да, у некалькіх каралёў, это ж дзяржаўных столькі тайнаў ведае. Можа, і гэта не так все проста. А тут мы маем фактычна справу з тым, што адукаваны чалавек прыязджае ў Прусію, уваходзіць у блізкі давер да мясцовага кіраўніка дзяржавы, герцага Альбрэхта. Той яго прымае ў сваё блізкае кола, фактычна далучае да дварянства. Скарыну, бо ён не быў дварянінам, ён быў звычайным мяшчанінам, нават шляхцічам не быў. Тут фактычна ён набывае славу, вядомасць яшчэ большую ў Прусіі. Да яго ставяцца як да найдаражэйшага чалавека, і пра гэта герцаг піша, кіраўнік Прусіі, дазваляючы яму выехаць з краіны па нейкіх нібыта асабістых пытаннях, звязаных з жонкаю і дзеткамі. Плюс яшчэ там маёмасныя нібыта пытанні. І ў падчас гэтага выезду Скарына скрадае каралеўскага друкара і каралеўскага лекара. Нешта дзіўнае, мякка кажучы. Вам не здаецца, што это якраз сюжэт сучаснага гістарычнага дэдэктыўнага рамана? Вы будзеце смяяцца, у мяне пытанне наступнае. А магчыма нам ужо напісаць што-небудзь у дэтэктыўным стылі, як вы лічыце, як выдавец? Пішыце. Як выдавец. Магчыма трэба такой, ведаеце, код да Вінчы, ну што ли, на беларускіх рэаліях, чаму не? Я мяркую, што это будзе бестселлер, потому што, Алесе, год-два. Можа напісаць. Мы абавязкова гэта. Ну, вялікую колькасць чытачоў гэта адназначна прыцягне. Безумоўна. Гэта, ну, не версія, гэта ўсе падзеі апісаны ў гэтых. Так, гэта, так. Яны, я пра тое, што мы можам усё не расказваць, што мы ўсё не будзем расказваць. Можна прачытаць. Менавіта. І гэта было б нават больш правільна. Ёсць проста яшчэ адна вельмі цікавая рэч. Вы пачалі пра гэта казаць, вось сакратар дацкага караля, і ёсць версія, што Скарына на гэтай пасадзе ён выконваў нейкую такую важную ролю аб'яднання хрысціянскіх плыняў, што ли, так, галін дзвюх хрысціянства. Вось таксама, можа, коротко раскажыце, якія ёсць тут факты, як ён гэта рабіў. Вельмі важна і сёння праз 500 гадоў рэч. Большасць даследчыкаў лічаць, што Скарына быў прыхільнікам, ну, так бы мовіць, не канфлікт,
абстрактнага суіснавання розных хрысціянскіх традыцый. У яго кнігах, нягледзячы на тое, што ён выдаваў біблію, выдаваў іншыя працы, звязаныя непасрэдна з хрысціянствам, ён нідзе не апелюе да той ці іншай канфесіі. Не кажа ні пра праваслаўе, ні пра каталіцтва, не прыводзіць імёны ні аднаго з царкоўных іерархаў той ці іншай канфесіі. Фактычна ён робіць кнігі для ўсіх хрысціянаў, і гэта ўжо само па сабе выклікала пэўнае пытанне. Звычайна царкоўныя кнігі выходзілі з благаславення пэўных царкоўных іерархаў і рабіліся людзьмі ў сане, святарамі, манахамі ці прынамсі прыбліжанымі да царквы. Тут свецкая асоба. Такія меркаванні ўжо даўно выказвалі, але вот адносна нядаўна пачалі беларускія даследчыкі аналізаваць іншую версію, што працуючы ў Даніі, будучы сакратаром дацкага караля Францыск Скарына, мог прымаць непасрэдны ўдзел у так званым пятым латэранскім саборы. Гэта вялікі сабор каталіцкай царквы, які праходзіў у 1512, ну і іншых гадах, у пачатку 16-га стагоддзя. З гэтай місіяй Скарына мог, гэта гіпотэза, пакуль не даказаная, мог наведаць Рым, і ў Рыме акурат праводзіць перамовы пра магчымасць заключэння саюза уніі між усходнім хрысціянствам і заходнім, падзеленымі на той час амаль што неперадольнай мяжою. Вось гэтая версія, яна вельмі на сённяшні момант гіпатэтычная і дагэтуль знаходзіцца ў распрацоўцы. Супрацоўнікі нашай акадэміі навук спрабуюць знайсці дакументы, якія пацвердзілі б гэтыя факты. Пакуль мы не можам упэўнена сказаць, але тэарэтычна гэта можа быць абсалютна рэальна. Версій магчыма шмат, это справа навукоўца, як спажывець, як чытач, як чалавек, які цікавіцца гісторыяй. Для мяне Скарына ў двух іпастасях у дадзеным выпадку выступае. Мне здаецца, вельмі важна гэта. Ён выступае як асветнік. Ён як асветнік займаецца рознымі справамі, наведвае шмат краін. Ён заўсёды пісаў у сваіх прадмовах да сваіх кніг, якія выдаваў. Францыск Скарына з Полацку, ён падкрэсліваў сваё паходжанне, не прыналежнасць да якога веравызнання, так, а ён беларус з Полацк. Вось гэта вельмі важна. І важна другое, што як асветнік ён хацеў, і пра гэта пісаў у сваіх прадмовах, каб людзі былі адукаванымі, каб яны цікавіліся тагда. І ён гэтым самым другую ролю выконваў. Ён прадстаўляў тую зямлю, на якой ён жыве. Прадстаўляў пра сваю асобу, пра сваю дзейнасць. Вось гэта важныя два пасылы для мяне, як успрымаецца Скарына. Да юбілею. Кніга друкавання, да. Скарынінскага ў чымсьці юбілею. Якія яшчэ выданні плануюцца, магчыма, выйдуць у бліжэйшы час? Зараз вось ужо гарачы такі, так сказаць, гарачая страва. У серыі энцыклапедыі рарытэту мы рыхтуем такое выданне грунтоўнае, больш энцыклапедычнае, акадэмічнае выданне пра Скарыну і яго працу. Так, каб паказаць тыя кнігі. Вось літаральна вось сёння вярнуліся нашы людзі з Санкт-Пецярбурга, дзе займаліся з падрыхтоўкай фотаздымкаў той літаратуры, тых кніг, якія захоўваюцца ў нацыянальнай, у расійскай нацыянальнай бібліятэцы Санкт-Пецярбурга, бібліятэцы Расійскай акадэміі навук. І бібліятэцы Расійскай акадэміі навук. У наступным годзе мы рыхтуем грунтоўную энцыклапедыю Францыск Скарына і яго паслядоўнікі. Працяг вот этой тэмы Францыск Скарына як першапраходзец у кнігадрукаванні беларускім. Але пасля яго было шмат паслядоўнікаў. І яны працавалі ў розных рэгіёнах нашай краіны. У Магілёўскай вобласці, на Берасцейшчыне, у Гродзенскай вобласці, у Полацку, Віцебскай вобласці, у Гомельскай вобласці. Будзе вельмі шыкоўна, калі мы асілім. Зноў жа, вось гэтую працу цудоўну, пакажам вытокі кнігадрукавання ў кожнай вобласці нашай краіны. Дарэчы, вось я хачу паказаць вам кнігу «Спиридон Соболь» і вытокі «Магілёўская кнігадруку». Гэта якраз першая кніга з гэтай серіі. І вось калі паглядзець, просто гонар, вось і шмат такіх выданняў старадрукароў захоўваецца і ў Беларусі, і ў іншых краінах. Дарэчы, я зноў жа жалем пра гэта кажу. Тым не менш, мы павінны, не маючы магчымасць набыць гэтае выданне, вярнуць на радзіму. Тым не менш, мы задача кнігавыдаўцоў паказаць тое, з чым мы павінны ганарыцца. Што мае Беларусь і за межамі? Нацыя, якая
прэтэндуе на інтэлектуальнасць, якая не мае ні выкапню нічога, яна галоўнае гэта інтэлект. У нашай праграме мы не раз ужо, у тым ліку з Алесем, абмяркоўвалі падрыхтоўку да юбілею кнігадрукавання ў Беларусі. Розныя былі ідэі, ініцыятывы. Прыгадаем, давайте таксама коротко паспрабуем некаторыя з іх, што атрымалася, што не. Наколькі я разумею, кніжнай сталіцай свету 2017 Мінск ужо дакладна не будзе. Дакладна не будзе. Перчын для таго багата, але зразумела, што не будзе, найперш таму, што ў 16-м годзе такой сталіцай стаў горад Вроцлаў, і проста фармальна адзін рэгіён не можа два разы запар прэтэндаваць на атрыманне такога статусу. А так скажыце, як вы лічыце, у прынцыпе, ў будучым, не прывязваючыся да юбілею, такое магчыма? Мы пачыналі перамовы з ЮНЕСКА, з іншымі арганізацыямі, і папярэдняя зацікаўленасць і магчымасць падтрымкі гэтай ініцыятывы была, і мы мелі абсалютна сур'ёзныя шансы на тое, каб атрымаць гэты статус. Тым не менш, нам, ну, скажам так, не грэх ўжо сёння казаць, што многае адбудзецца. Так. Адбудзецца ў самых розных вымярэннях, у тым ліку і ў міжнародным фармаце. ЮНЕСКА ўжо пацвердзіла ўключэнне ў спіс памятных дат сваёй міжнароднай арганізацыі юбілею беларускага кнігадрукавання, таму на ўзроўні ЮНЕСКА святкаванні бясспрэчна пройдуць. Калі казаць пра кнігі скарынавы і сучасныя выданні, то мне падаецца, што з таго, што ўжо запланавана і сёння рэалізуецца, найважней зрабіць наступнае. Першае, па магчымасці паспрабаваць яшчэ працягнуць працу па вяртанні спадчыны скарыны ў Беларусь. І такія захады ёсць, і некалькі мерапрыемстваў вельмі вялікіх у наступным годзе пройдзе. Арыгіналаў? Арыгіналаў, каторыя беларусы здолеюць пабачыць. Нам варта асабліва шмат увагі надаць магчымасці вярнуць кнігі скарыны ў Беларусь, хай сабе часова падчас выставы, вялікай працяглай выставы з розных краін свету. Калі б гэта атрымалася, а такія перамовы ідуць ужо на працягу амаль года з многімі краінамі Еўропы і свету, то гэта было б шыкоўнай падзеяй для культурнага жыцця Беларусі. Гэта раз. Другое, мы павінны абавязкова атрымаць усе лічбавыя якасныя копіі выданняў скарыны для беларусаў. Хай сабе мы не можам вярнуць сюды арыгіналы, можа, гэта і не трэба усе вярнуць, але мець магчымасць бачыць, як выглядаюць гэтыя кнігі, то дакладна нам гэта трэба. І стварыць такую лічбавую калекцыю усіх вядомых экземпляраў кніг скарыны абавязкова трэба. І гэтая праца зноў жа цяпер актыўна праводзіцца, ўжо недзе больш 200 асобнікаў выданняў скарыны. Гэта, ну, калі так па аркушах лічыць, ужо больш паловы, вернута такім вот шляхам віртуальным. Яшчэ адзін важны кірунак – гэта факсімільнае ўзнаўленне ўсёй спадчыны скарыны, усіх яго выданняў – пражскіх, віленскіх, добра захаваных, дрэнна захаваных. Факсімільна трэба перавыдаць усё, і гэты праект, як вядома, вот зараз рэалізуецца як некамерцыйны праект, і гэтыя выданні актыўна перадаюцца ва ўсе рэгіёны Беларусі, у кожны раён. Калі ён завершыцца, праект? Праект павінен завершыцца вясною 2017 года. Выйдзе 21 том факсімільнага ўзнаўлення, вельмі якаснага, добра пракаментаванага, з перакладамі арыгінальных прадмоў і пасляслоўяў скарыны, з навуковым суправаджэннем і гэтак далей. Рыхтуюцца вот у гэты момант выданні, прысвечаныя, ну, напрыклад, мастацкаму ўшанаванню спадчыны скарыны. Гэтым Міністэрства культуры, напрыклад, наша зацікавілася і адпаведнае фінансаванне прадугледзела. Павінны быць, вось мы, кнігавыдаўцы, журналісты, павінны вось прыкласці шмат намаганняў. Ад нас залежыць, як пазнаюць скарыну. Это мы можам вярнуць да чытання кнігі, да пазнання. А вось акрамя кніг, адна з ініцыятыў нядаўняй беларускай грамадскасці аэрапорту надаць нацыянальнаму імя скарыны. Вось ацаніце, папрашу вас, не наколькі гэта важна, патрэбна, гэта мы і так разумеем, наколькі гэта рэальна. На ваш погляд. Реально, абсолютно. Максима, вы нават чулі у нейкіх колах абмеркаванні, натуральна, што гэта будзе. Натуральна, я шматразова прымаў удзел, я асабіста ў абмеркаванні гэтай ініцыятывы, яшчэ на ўзроўні, калі яна нараджалася, адпрацоўвалі, параўноўвалі варыянты з іншымі краінамі свету. Як вядома, у многіх краінах свету аэрапорты названы ў гонар культурных дзеячаў. Шапена, там, ці яшчэ каго, такіх прыкладаў безліч. Вы лічыце, гэта адбудзе? Францыс Карына, чалавек свету, як мы кажам, правильно? Найбольш сярод беларусаў, вы ж казалі самі, што сярод беларусаў Францыска Скарыну найбольш ведаюць у свеце. Праз Францыска Скарыну могуць больш ведаць і Беларусь пазнаць. Абсолютно. Даведацца. Калі я не буду вот зараз выказваць сваё меркаванне, ці трэба, але тое, што можна, ну, абсалютна не праблема. Іншая справа, што гэта павінна быць жаданне ўласна аэрапорта і структур, которые адказваюць за яго дзейнасць, дзяржаўных структур найперш. Беларусам яшчэ ёсць з чым працаваць у тым сэнсе, каб
праз таких выбітных дзеячаў, якія ў свой час фактычна лучылі беларускую зямлю з усім светам, папулярызаваць сваю сённяшнюю культуру, паказваць, што нам важныя нашыя гістарычныя традыцыі, нашыя кантакты. А праз Скарыну мы бачым гэтыя кантакты 500 год таму і з усходам, і з захадам, і з поўначу, і з поўднем. Мы праз такіх асобаў, як Скарына, можам паказаць, наколькі мы развітая, цывілізаваная, культурная дзяржава сёння. Калі ў 2017 годзе у аматараў падарожжаў беларусаў, беларусаў за мяжой, там проста людзей, якія ведаюць пра Скарыну, з'явіцца ідэя. Дай-ка я праеду па некаторых скарынінскіх месцах. Вот давайте, проста нават з кнігі назавіце хаця б топ-5 краін, так без падрабязнасцей, што ён там рабіў, куды трэба зазірнуць, дзе самыя такія цікавыя скарынінскія месцы. Варта пачаць з Беларусі. Беларусь, калі гэта не беларусы, якія тут жывуць. Полацкі акцэнт, бясспрэчна. І ў гэтым сэнсе мы можам сюды гасцей клікаць і будзем клікацца на наступны год. Але гэта Польшча. Найперш Кракаў і Познань. Гэта Чэхія. З Чэхіяй у Празе, вядома ж, звязана дзейнасць Скарыны. Гэта Венецыя, магчыма, пад пытаннем Рым, такім чынам Італія. Гэта Капенгаген у Даніі. Гэта Прусія, колішняя, цяперашняя Калінінградская вобласць Расіі, Калінінград, колішні Кёнігсберг. Калі ў Расію, то Масква, напэўна. У Маскву варта было б... У нас ёсць цэлы шэраг гарадоў, якія гіпатэтычна звязаны з дзейнасцю Скарыны. Мы сёння, на жаль, не можам упэўнена сказаць, ці быў Скарына, напрыклад, у Маскве, ці быў ён у Вене, ёсць такія меркаванні, ці быў ён у Вітэнбергу ў Германіі, ці быў ён у тым жа Рыме, але ёсць цэлы шэраг вот такіх аб'ектаў на карце Европы, которые хутчэй за ўсё звязаныя з дзейнасцю Скарыны. Ускоснымі сведчаннямі пацвярджаецца, што ён там быў. Ужо сёння я цудоўна ведаю, што некалькі турыстычных кампаній распрацоўваюць турыстычныя туры для беларусаў па Еўропе шляхамі Скарыны. Нашы беларускія турыстычныя кампаніі. Хацелася б, каб іх не некалькі, канешне, было. Уладзімір, а вы возьмеце на сябе смеласць прагназаваць праз яшчэ 500 гадоў друкаваць новыя кнігі будуць? Я думаю, будуць дакладна. Я ў гэтым не сумніваюся, чаму? 500 гадоў прайшло пасля Францыска Скарыны. Можа, не так. З новымі тэхналогіямі, можа, будзем зноў жа кнігу вымалёўваць, можа, яна будзе толькі падарункавая, але тое, што яна застанецца, а тым больш у малых дзетак усё-ткі кніг павінен. Гэта наканавана лёсам нам, безумоўна, безумоўна. Алеся, як вы лічыце сёння людзі масштабу Францыска Скарыны ў Беларусі у свеце ёсць? Сёння дакладна не можна быць чалавекам універсальным, чалавекам сусвету і чалавекам энцыклапедыі, як быў Скарына. Гэта была дзіўная эпоха, эпоха адраджэння ці рэнесансу, калі нараджаліся дзеячы таленавітыя ва ўсім. Што б яны не рабілі, у іх усё выходзіла хораша і цудоўна нават. Мы памятаем, як варыянт Леонардо да Вінчі. Таленавіты ва ўсім. Што б ён не рабіў, а рабіў ён багата што. Гэтак сама і Скарына. Што б ён не рабіў, быць сёння сакратаром кіраўніка краіны, гэта вялікае, скажам, дасягненне прафесійнае. Ён жа быў пры многіх дварах на вельмі высокіх пасадах. Ён як друкар, як перакладчык, як тэолаг, як выдавец і друкар, ботанік, медык, ва ўсім праявіўся. І больш таго, чалавек цікавы, цікавіўся ўсім, што магчыма, чым можна было пацікавіцца, асабліва новым. І не проста цікавіўся, ён ва ўсім гэтым дасягаў найвышэйшага ўзроўню. Пра яго нават от здавалася б медыцына. Можа не самая важная праца ў яго жыцці, ці ботанічная праца. Адзін з пачынальнікаў і стваральнікаў першых ботанічных садоў у Еўропе Скарына. Не проста так. Лекар, фактычна, які запрошаны быў у Прусію, ён быў як каралеўскі лекар, фактычна, каб лячыць ад вялікай эпідэміі ўсю краіну. Не проста так. Зноў жа, не кожнаму давяраюць. Сёння, калі мы ведаем пра доктара, выбачайце, калі баліць у мяне вока, не пайду я да стаматолага. Бо ёсць дакладная прафілізацыя, вузенькая, і не выходзіш за яе межы. На той час можна было быць, як бачыце, спецыялістам ва ўсім. Таму, можа быць, сёння такіх велічных асобаў мы ўжо не атрымаем. Просто дзякуючы таму, што глыбіня ведаў значна большая, чым у яго часы. Але гэта якраз сталася дзякуючы яго працы, дзякуючы кнізе. Дзякуючы кнізе мы здолелі атрымаць інтэлектуальную культуру намнога больш высокага ўзроўню. Нельга параўноўваць сучасную беларускую навуку з навукаю 16-го стагоддзя. Прагрэс развіваўся ў значнай меры дзякуючы кнізе.
Гэта бясспрэчна. Ведаеце, у мяне асабіста спадзяванне пасля ўсяго, пра што мы сёння на праграме казалі, вельмі хацелася б, каб імя скарыны не толькі кожны беларус ведаў, напэўна, так ужо і ёсць, а каб яно было вось у адным шэргу з тым жа давінчы, як вы сказалі, таму што я сёння новыя атрымаў звесткі і доказы таго, што ён абсалютна гэтага заслугоўвае, ён абсалютна стаіць у адным. Захацелася больш ведаць пра скарыну. Вы зараз скажаце, купляйце вось гэтыя кнігі, таксама яшчэ ты яшчэ новыя, якія будуць выходзіць. Канешне, я думаю, што многім з беларусаў, хоць яны і ведаюць імя скарыны, але вельмі шмат цікавых рэчаў даведаюцца, калі гэтыя кнігі прачытаюць, іншыя праедуць па месцах, дзе быў скарына. Крацей кажучы, 2017 год можна правесці пад знакам Францыска Скарыны і 500-годдзя беларускага кнігадрукавання. Трэба правесці. І трэба так зрабіць, безумоўна. Ён будзе такім годам эфектыўным, цікавым і для беларусаў, якія могуць больш ганарыцца самі сабой і сваёй краінай. Дзякуй. Глядзіце нашу праграму ў YouTube і на сайце тэлеканала «Беларусі-24». Да сустрэчы.